На Белсаті новини коротко про галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю і пачынаем. Упершыню інтарэсы Беларусі былі прадстаўленыя на саміце Вялікай сямёркі ў Італіі. Святлана Ціхановская сустракалася з міністрамі ды ўплывовымі палітыкамі і заклікала іх знайсці шляхі для вызвалення і рэабілітацыі беларускіх палітвязняў. Я буду заклікаць прыняць комплексную стратэгію, што будзе падтрымліваць наш шлях да дэмакратыі і еўрапейскай будучыні. Мы мусім вызваліць Беларусь ад тыраніі Менску і суседняй Расіі. І я прапаную фармалізаваць кааперацыю паміж урадамі, беларускімі дэмакратычнымі сіламі і аб'яднаным пераходным кабінетам. Мы мусім быць упэўненыя, што голас беларусаў пачуты і рэпрэзентаваны. Беларусь плануе ўзмацніць эканамічную супрацу з Паўночнай Карэяй. Пра гэта паведамілі ў Пхеньяне. Паводле цэнтральнага тэлеграфнага агенцтва Карэі бакі дамовіліся і пра ўзаемнае падтрыманне на міжнароднай арэне. Перамовы прайшлі паміж намеснікам міністра замежных справаў КНДР Ім Чхом Ілем і намеснікам кіраўніка МЗС Беларусі Еўгенам Шастаковым. Пра тое, што беларуская дэлегацыя прыбыла з візітам у Паўночную Карэю, стала вядома 16 красавіка ад карэйскага агенцтва. Міністэрства замежных справаў Беларусі гэтага кантакту не афішуе. У Стаўропольскім краі Расіі упаў бомбавік Ту-22М3. Лётчыкі катапультаваліся. Двое ў больніцы, адзін загінуў. Пошукі яшчэ аднаго чальца экіпажу працягваюцца. Гэтак выглядала катастрофа самалёта. У Мінабароны Расіі заявілі, што ён вяртаўся з баявога задання на аэрадром базавання. Прычынаю, маўляў, стала тэхнічная няспраўнасць. У той жа час адказнасць за падзенне ракетаносца ўзялі на сябе збройныя сілы Украіны. Там патлумачылі, бомбавік браў удзел у начной атацы на Украіну. У выніку расійскай паветранай атакі ў Днепрапетроўскай вобласці Украіну загінулі 6 дарослых і 3 дзяцей. У Днепры загінулі 2. Днепр вокзал последствия обстрела утреннего. Вот, нема дома. Гэтак у Дняпры часткова разбураны 5павярховік. Загарэўся пажар, пацярпелі 20 асобаў. У Сынэльнікавае разбураныя 4 прыватныя дамы і 8 пашкоджаныя. У Польшчы затрымалі падазраваных у датычнасці да нападу на паплечніка Навальнага, расійскага апазіцыянера Леаніда Волкова. Пра гэта распавёў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. З ягоных словаў, поспех аперацыі стаў магчымы дзякуючы цеснаму ўзаемадзеянню літоўскіх і польскіх праваахоўных органаў. На Леаніда Волкова напалі каля яго дома ў прыгарадзе Вільнюса ўвечары 12 сакавіка. Палітыка ўдарылі малатком. Медыкі зафіксавалі ў Волкова шматлікія цяжкія ўдары і зламаную руку. Некаторы час ён не мог хадзіць. Волкаў звязаў інцыдэнт з дзейнасцю расійскіх спецслужбаў. Літоўскі прэзідэнт, аднак, не ўдакладніў, хто нападнікі і грамадзянамі якой краіны з'яўляюцца. 14 кілаграмаў пратэрмінаваных харчоў. Камітэт дзяржаўнага кантролю прыпыніў працу кавярні ў цэнтры Гомля. Да таго ж, на шэраг кулінарных вырабаў і паўфабрыкатаў ва ўласніка ўстановы не было дакументаў якасці і бяспекі. На упакоўках адсутнічала маркіроўка з інфармацыяй наконт прадукцыі, даты яе вытворчасці і тэрмінаў прыдатнасці. У Воршы затрымалі кур'ера тэлефонных ашуканцаў, якія працавалі паводле вядомай схемы. Называліся сваякамі і прасілі грошай на залагоджванне ситуации с дорожно-транспортовым здарэннем. Аршанка поверила мошенникам и передала $1350 США и 3600 белорусских рублей. Оперативниками в течение 2 часов курьер был задержан. Им оказался 22-летний неработающий местный житель. Аршанец нашел подработку в мессенджере Telegram. Деньги он успел перечислить через платежный терминал банка на указанный куратором счет. В качестве вознаграждения оставил себе 400 рублей. Кіберашуканца працягваюць атакаваць і жыхароў Берасцейскай вобласці. За мінулы тыдзень там распачалі 18 крымінальных справаў. Агульная сума стратаў паводле іх 85 тысяч рублёў. У Беларусі аранжавы ўзровень небяспекі ў сувязі з надвор'ем. На большай частцы краіны шквалісты вецер і дажджы, а ў Віцебску нават выпаў снег. Віцебск накрыў так званы залеўны снегапад. Под яго цяжарам нават ломяцца галіны дрэваў. Смотрю, и дерево падает, и прямо на машину, прикиньте. Надвор'е вызначаецца цыклонам, што ідзе ўздоўж усходніх межаў Беларусі на Цвярскую вобласць Расіі. Начныя замаразкі і шквалісты вецер захаваюцца і заўтра, удакладнілі ў Белгідрамеце.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачаць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з намі.